Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і зараз перайдзем да мілітарных пытанняў, таму што у нас у гасцях у студыі прадстаўнік па абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінета, былы намеснік камандзіра палка імя Кастуся Каліноўска Вадзім Кабанчук. Добрый день, спадар Вадзім. Добрый день, спадар Дмитрий. Вот по-военному так коротко так адказвае. Дзякуй, што завіталі. І спадар Вадзім, я, ведаеце, не ведаю, наколькі гэта ўсё ж таки у вашай кампетэнцыі, але паколькі мы размаўляем увогуле пра пэўныя там сілавыя там і сцэнары і блокі і ввогуле на гэтую тэму нацыянальнай бяспекі, то я просто спытаюся вашае меркаванне, а можа і ведаеце больш канкрэтна, што адбываецца і як ацэньваеце. Вот буквально перад пачаткам нашага эфіра прыйшла навіна, аб'ява про тое, што арганізацыя «Паспалітае рушэнне» прыпыняе сваю дзейнасць і паведамляе аб закрыцці. Не ведаю, наколькі вы ў курсе, ці былі у вас ввогуле нейкія супольныя нейкія дзеянні, праекты, інтарэсы і гэтак далей, але вось як вы лічыце, чаму такое адбываецца, наколькі, ну, што вы бачыце у самой гэтай вот падзеі? С сябрамі Паспалітага рушання знаёмы, не з усімі, скажем, з пэўнымі кіраўнікамі рэгіянальных суполак. Апошнім часам, наколькі я ведаю, яны былі падзелены на некалькі груп, некаторыя нават паміж сабой не вельмі кантактавалі. То, што фармальна называўся кіраўнік Сергей Бульба іх, я таксама меў з ім пару сустрэч. Чым вызвана зараз гэтая заява, магу толькі здагадвацца, ну, в першую чаргу гэта бяспекавая тэма. Таму што все ж таки да беларусаў в еўразвязе, і не толькі ў еўразвязе, ставяцца як да пэўнай пагрозы в бяспекавым плане, так як мы в бяспекавым коле і в вайсковых колах захада успрымаемся як краіна-суагрэсар в вайне супраць Украіны. І скажу больш таго, на кожным з нас ляжыць адказнасць за тое, што адбываецца паміж Беларусю, Украінай і ў цэлым в рэгіёне. Можа быць, на нас няма прамой віны, таму што, ну, цяжка сказаць пра палітвязня, што ў него ёсць віна, ці пра добраахвотніка, які зараз в Украіне, але адказнасць як за нацыю, за народ ляжыць на кожным беларусі. Як у нас з 94-го года быў законна выбраны кіраўнік дзяржавы, які за 30 год давёл краіну да суудзелу в агрэсіі супраць іншай краіны. Спадар Вадзім, ну вот ўсё ж такі, мне падаецца, шмат высілкаў і офіс Святланы Ціхановскай, яна асабіста, да і ўсе дэмакратычныя сілы, да і ўсе беларусы, асабліва тыя, якія былі вымушаныя з'ехаць за мяжу, яны даводзілі, пачынаючы ад высокага палітычнага ўзроўня і заканчваючы на бытавым звычайным узроўні там, дзе яны знаходзяцца, што беларусы не раўно Лукашенко. І мы, беларусы, не падтрымліваем гэтага агрэсію, саўдзела в агрэсіі і гэтак далей. Але ўсё адно атрымліваецца з вашых словаў, што как з аднаго боку дзесьці на захадзе не ўспрымаюць гэтую нашыя тэзісы. Мы ўсё адно усе як нацыя, то есть няма падзелу, што вот гэтыя за, гэтыя супраць, ці вот як это вот успрымаць? Як казал перед моим эфиром Евген Магда, мы не живем на глобусе Беларуси. І наші проблеми білоруські у світі, ну, мало кого турбують. От скажіться, наші білоруські глядачі шмат турбувались, там, наприклад, подіями в Сирії, коли там відбувалась війна, ці там в Лівії. Тому тут всі розглядають це питання в контексті міжкраїновому контексті і в персональному особистому. Да? В персональному особистому у вас можуть бути вельми добрі стосунки з ким-нибудь, як кажуть, пересічним українцем, громадянином України. Але коли говорка заходить про країну Україна, країна Білорусь, тут уже інший контекст. Наведу історичний приклад. За Гітлера на демократичних виборах голосувало менш полови електорату Німеччини.
Але калі пачалась другая сусветная вайна, хаўруснікі не разбіралі, хто за Гітлера, хто супраць Гітлера. Былі проста кавровыя бомбардзіроўкі гарадоў. Загінулі мільёны людзей. Ёсць яшчэ адзін больш негатыўны прыклад для беларускай дыаспоры в Европе, можа быць, всем за ўвагу. Калі пачалась другая сусветная вайна і адбылось вступленне в Японію вайну, всіх этнічных японцаў на тэрыторыі самай дэмакратычнай краіны, Злучаных Штатаў, сабралі в канцэнтрацыйныя табары. Увага! Каля 60% гэтых японцаў, іх там было 200 000, былі грамадзянамі Злучаных Штатаў. І гэта іх не выратавала ад таго, што іх згрэблі ўсіх канцэнтрацыйныя табары. Таму, калі гавораць гарматы, на жаль, дэмакратычныя інстытуты памяншаюцца. Нават ужо казаць пра тое, што ўсё ж такі гэта было 100 гадоў таму, іншыя умовы, іншая сітуацыя, грамадства пасталела, грамадства ўжо больш разумее падзел, хто там за вайну, хто супраць вайны. Гэта ўсё адно не працуе, калі пачынаюць гарматы страляць. Безумоўна, но тут пытанне стаіць выжывання краін, выжывання народаў. І кожны рупіцца, як скажуць, аб сваёй кашулі найперш. Напрыклад, я не беру зараз краіну, але алегорыю, я думаю, зразумеюць гледачі. У пэўнай краіны не хапае сілаў, каб татальна маніторыць беларускую дыаспору у сябе. Якія яны робяць высновы, што ім няма магчымасці павялічыць бяспекавы апарат, значыць, нам трэба паменшаць колькасць беларусаў у сябе. І гэта і адбываецца. Не будем называць краіну, якая знаходіцца на поўначы ад Беларусі, але атрымліваецца, калі вяртацца да сітуацыі з паспалітым рушэннем, з аднаго боку зразумела, што вот як вы кажаце, там магчыма там унутраныя праблемы, нейкія там падзелы, непаразуменні унутраныя, пра што вы кажаце, калі там одна там суполка там з другой не гаворыць, ці там один чалавек у адной суполцы з другім не гаворыць. Это любимая беларуская забава гэтым займацца раздраямі. Але ёсць яшчэ один момант, калі беларусы пачынаюць нейкую там мілітарыскую, нават спартова-мілітарыскую падрыхтоўку, да іх больш увагі і падазронае стаўленне з боку мясцовых службаў. Безумоўна, тут, в прынцыпе, няма чого ўжо дадаваць. Гэта так і ёсць. Гэта праца бяспекавых структур у любой краіны. Калі нехта робіць нават нацяк на мілітарную тэму, то да гэтай сацыяльнай групы вялікая ўвага. У такім выпадку я звяртаюся да двух такіх асноўных тэмаў, якія і мы з вами не адзін раз уже абмяркоўвалі. Адну, можа быць, не паспелі абмеркаваць, але яна таксама прагаворвалася. У такім выпадку усе гэтыя размовы пра стварэнне беларускага войску за межамі Беларусі, асабліва на сённяшні дзень, яны ні да чаго не прывядуць. Яны не патрэбныя, а можа і шкодныя ўвогуле, не? Ці як? Тут я з вами не пагаджуся, тому што мы гаворым, вы зараз сказалі, в прынцыпе, гэту фактуру адарваную трохі ад кантэкста. Мы ж все ж таки гаворым, калі адбываюцца сустрэчы, канферэнцыі в агульным кантэксце, каб было разуменне. Я на некалькіх апошніх такіх захадах казаў пра магчымасць змены еўрапейскага заканадаўства для дазволу службы для замежнікаў. Нават не педаліруем, што гэта беларусы там, ці яшчэ нехта. Як паказвае досвед Украіны, в выпадку эскалацыі на тэрыторыю Еўразвяза прыбудуць тысячи добраахвотнікаў з розных краін. Частка з іх будзе з'яўляцца этнічнымі, ці то літоўцамі, напрыклад, ці то палякамі. А заканадаўствы гэтых краін не дазваляюць фактычна прымаць іх на службу. Таму тут пытанне стварэння замежных легіёнаў, гэта то, што зрабіла Украіна на пачатку паўнамаштабнага вторгнення. І, в прынцыпе, гэты досвед варта маштабаваць. Тым больш мы бачым агульнаеўрапейскія тэндэнцыі з улікам гуманізацыі, скажем, апошніх дзесяцігоддзяў Европы, што не надта ўжо людзі хочуць ісці і служыць збройныя сілы.
Ну ўсё ж таки тут два моманта. Па-першае, ну давайте вот гэты момант, як вы кажаце, змена заканадаўства, ініцыятыва коаардынацыйнай рады про тое, каб можна было у нацыянальных арміях еўрапейскіх краінаў ствараць, ну такія, не ведаю, там подраздзелы, як кажуць, там ці нейкія там групы вайсковыя з беларусаў. Это рэальна? На гэта даст адказ толькі час. Я лічу, што шмат таких рэчай в гісторыі, в найноўшай гісторыі сталі рэальнымі, про то, што раней мы не маглі марыць. У меня незадолго до полномасштабки в Украине была размова с высокопоставленными офицерами Збройных сил Украины, и они казали: слухай, ну то, что ты кажешь, это нереально. И тут раз, праз фактично месяц, повстає уже подрозділ національний, белорусский, в лавах Збройных сил Украины. Тому все може бути. Ну, это ва умовах войны, а зараз мы говорим как бы так про падрыхтоўку да магчымага нейкая там военных дзеянняў ці яшчэ вот цяпер ужо пачынаць такое рабіць. Вот цяпер яно наколькі рэальна? Вот вы ж ужо, я так разумею, гэтую тэму прагаворвалі з нейкімі там партнёрамі там вайсковымі на заходніх краінаў. Які адказ? Ну, так, трошки здалека зайду. Перед полномасштабным вторгненнем, калі американская выведка уже мала дадзеная и доказы, что будзе напад, была группа офицеров ЦРУ, якія у іх был аб'езд краін Европы, дзе яны інфармавалі украінскіх партнёраў про то, что рыхтуецца гэты напад. Пераважная большасць рэакцыі была такая, что в гэту інфармацыю просто не верылі, ці адмаўлялись верыць. Таму зараз нам казаць, што еўрапейцы из-за того, што ў іх ёсць нейкая боязнь пачатку агрэсіі, дадуць дазвол беларусам вайсці в мілітарнае фармаванне, на сённяшні час гэта немагчыма. І я ўжо тут шэраг фактараў прывёл. Але што будзе далей, пакажа толькі час. Прыклад Украіны я ўжо навёў. Я звярнуся да каментароў наших гледачоў, каб яны не казалі, што мы тут на іх не звяртаем увагі. Влад Гарбацоў піша: Вадим, ці абмяркоўваюць дэмсілы з партнёрамі вучэнні Запад? Ёсць у вас нейкія кантакты з украінскай стараной по гэтаму поводу? Ці верыце вы ў магчымасць паўторнага захода рашыстаў з тэрыторыі Беларусі? Вайскоўцы не вераць ці не вераць, вайскоўцы рыхтуюцца да самых горшых сцэнароў заўсёды. Мы бачылі 21-22 год хлуслівыя заявы беларускага рэжыма. Па-першае, они схлусілі пра колькасць тых сілаў, якія прымалі ўдзел у вучэннях, каб пазбегнуць міжнароднага маніторинга. По-другое, хлуслівая заява так званого міністра обороны Хрэніна про то, што напада з тэрыторыі Беларусі на Украіну не будзе. И вот эти заявы белорусского режима про то, что зараз мы абмежаваную колькасць людзей задзейнічаем у этих учениях, мы зараз адводзім наши силы от там меж, незразумела толькі ад якіх меж, и да іх няма даверу, и гэта відавочна. И падчас такой полномасштабной войны любая концентрация збройных сил, а я нагадаю, что беларуская армия на захадзе успрымаецца як арганічны працяг армии Путина, и она успрымаецца як пагрозу. Таму, безумоўна, пытання па вучэннях Захад-25 задаюць, и в межах наших компетенций ідуць пэўныя кансультацыі. Ой, шмат пытанняў. Алекс Маркин: Вадим, на белорусах вины нет, может быть ответственность, а вины нет, а вину надо доказать в суде. Я бы не спешил делать заявление о вине всех белорусов, не спешил бы на вашем месте. Так, ну вось такая. Так, уласна, я ж про гэта і казаў. Можа, чалавек не вельмі добра беларускую мову ведае. Я казаў, што вины нема, ёсць адказнасць. Это ответственность по-русски. Ну да. Так, яшчэ ідзе так, пытанне ад Вожыка патрыёта. Шмат задае ён пытанне у нас. Пэўны час таму можна было чуць, што адбывалася
перападпарадкавання беларускіх добраахвотнікаў в краіне, калі фактычна расфармоўваліся пэўныя адзінкі, ці працягваецца гэта тэндэнцыя? Я это назирал на доброохотницком рухе в Украине еще там в 14-15 году. Добраахвотнікам гэта ўласціва. У нас ёсць там пэўныя прэферэнцыі перед украінцамі, што яны там як прызваны, яны ўжо служаць да заканчэння асаблівага перыяду. А беларускі добраахвотнік праслужыў полгода, можа разарваць контракт, можа перевесціць в іншую брыгаду, можа там наогул там выехаць на сустрэчу са сваімі сваякамі падчас адпачынку і гэтак далей. Таму гэты рух перафарматавання нейкай ідзеі – гэта нормальный процесс. Алекс Валерион, скажите, если завтра лукашистов заставят стрелять в украинцев, ПКК и другие формирования ВСУ с военнослужащими из Беларуси будут перемещены на этот участок фронта и получат ли разрешение на вход? Я мяркую, што пасля апошняго фізічнага папярэджання рэжыма Лукашэнкі яны як бы зрабілі пэўныя высновы. Але ж праблема, я маю на увазе прылёты в раёне аэродрома Зябраўка под Гомелем. Але праблема і беда всіх беларусаў, што Лукашенко не суб'ектен. Ведаеце, калі он на себе нацягвае эту коўдру вясковага дурня і пачынае казаць, што у нас пройшлі ўчэнні, расіяне вяртались дадому і вырашылі пайсці праз Украіну. Як кажуть, в Україні на голову не налазить таке тлумачення, то ми можемо казати про те, що фактор Білорусі як військового плацдарма, він заховується. Більш того, це найбільш, напевно, напружує зараз той фланг країн НАТО, які знаходяться на нашому накерунку. Тому що Білорусь вельми зручний плацдарм, який фактично, тут достатково на мапу поглядеть, врізається, так, в цей лівий фланг НАТО, так би мовити, ці центр, глядячи з якої географічної кропки ми глядимо. І беларускую армію розглядають як погрозу. Ми бачимо, що і режим рихтується, і зараз прийшло повідомлення, розгортають нову бригаду, і йде військова кооперація з Російською Федерацією, будуються нові заводи, наприклад, будується завод по виробництву дронів, кількість така, що вона просто не потрібна білоруській армії. І йдуть інші приготування. Чим белорусские добраахвотники раздражняют режим и фактор белорусских добраахвотников? Тем, что мы показали реальный приклад наўпростого змагання. Упершыню, напэўна, за десятки годов белорусы задзейнічаны в национальном супраціве физичным. По-другое, фактор белорусских добраахвотников – это той фактор, які можа послужить расколу белорусской армии, калі им отдадут нарэшце загад, кудысьці там уваходзіць, ці то в Украіну, ці на краіны, магчыма, НАТО. І мы бачым недавно гістарычны прыклад, еще, дарэчы, с одним сабруком Лукашэнкі, Асада, як разваліўся его рэжым за 2 тыдні. Што папереджвала гэтаму? Была праца па сірыйскай арміі, частка гэтай арміі просто разбеглась, а частка перешла на бок розных груповак. Асноўная была гэта сірыйская свабодная армія, якая воевала супраць рэжыму Асада. І каб не дапамога тады пуцінскага рэжыма, я думаю, пытанне з Асадам яны б скончылі еще там в 11-12 годзе. Тады уже бои в самом Дамаске шли. Так вот, фактор наяўнасці беларускіх добраахвотнікаў, ён показывае, што мы даем альтэрнатыву беларускім сілавікам. В выпадку атрымання злачыннага загаду у вас ёсць магчымасць перайсці на наш бок ці здацца. А тэхнічна вам будзе распаведзено, як это зрабіць. Это фактор раскола беларускага рэжыма, які трымаецца на штыках. Дарэчы, мы вот тут апошнім часам таксама здумалі і абмяркоўвалі гэтую тэму ў згаданых вами заводаў по вырабніцтву з дронаў. У вас вы там кантактуеце як з добраахвотнікамі нашымі, так і ввогуле как з прадстаўнікамі ЗСУ. Безумоўна, гэта па вайсковых мерках законная цель.
але наколькі гэта законная цель можа і рэальна, што будзе, ну как бы як это правильно сказаць, што на яе кіруюць пэўныя сродкі. Ну, однозначно гэта будзе, калі беларуская армія возьмецца ўдзел. Ну вот яны саўдзел не бяруць, але вырабляюць дроны. Як там это там 1000 на заводзе ў Мінску, 100 000 на тым заводзе, які плануе пабудаваць губернатар якой там Самарскай вобласці ці якой там. І вот гэтыя 1000 вырабляюцца. Беларусы там как бы працуюць на заводзе, потым іх перапраўляюць у Россию, а ўжо з России под расійскімі назвамі яны лятуць ва Украіну. І што Украіна? Зміцер, пераважна большасць камплектуючых, напрыклад, гэтых шахедаў маюць паходжанне ці то кітайскае, ці то індійскае. І што ў Украіне рабіць? Ці іранскае? Украіна не можа абвесціць вайну десяткі краін, так, які задзейнічаны вайскова-прамысловай кааперацыяй. Да пары да часу это будзе так і працягвацца. Ну, мы ведаем, што в арсенале служб украінскіх ёсць розныя інструменты, в тым ліку памятаем аперацыю «Паутина». Так вось, ну, я ні на што не нацякаю, як кажуць в Украіне, але все можа быць. Ну, мы ж бачым в свеце, што, напрыклад, перыядычна здзяйсняюць отрицательное всплыцце розныя там дапаможныя танкеры ценевого флота Расійскай Федэрацыі. Вот хто гэта робіць? Адказу няма. Ну, часам залятаюць нейкія невядомыя добрыя дроны ў Россию, там нейкія такія надводныя дроны добрыя, незразумелыя. Вадим, у вас будзе буквально тут на днях, як будете справаздачыцца перад координацыйнай радай. Ну вот уявім сабе, что там хтосьці з чальцоў координацыйнай рады увогуле не уяўляе сабе, чым займаецца прадстаўнік па абароне і нацыянальнай бяспецы. Вот патлумачце гэтаму чалавеку умоўнаму, да ў прынцыпе можа быць і беларусам, якія можа таксама пэўная колькасць іх слаба ўяўляе, асабліва у сітуацыі, калі ну как бы дзяржавы сваёй няма, арміі сваёй няма, паспалітае рушанне і тое он абвясціла аб закрыцці. Чым займаецца вот прадстаўнік па абароне? Ну, я бы мог сослаться, і, до речі, даю рекламу сайту кабінета, який нарешті запрацював, і там є сторонка по представника по обороні і безпеці, можна почитати. І, до речі, там заувага, що переважна більшість діянь, вона знаходиться як в тіні. Ну, под грифом «секретно». Так, чутлівая тема. Ну, то, что я могу сказать. Найперш, это организация допомоги белорусским добраахвотникам в Украине. Амаль за год кое-что мною зроблено. Вот апошнія там было поставки больше 100 комплектов оборончих окуляров и бафов супрадымных. Там были грузовики и іншыя речи. По-другое, мы распрацоўваем, безумоўна, дзеянні на выпадак эскалации, и зараз няма пакуль што дазволу, каб я агучыў гэтыя протоколы бяспекі, які уже распрацаваны і зацверджаны кабінетам, але там падрыхтаваны шэраг крокаў, канкрэтных крокаў, што мы будзем рабіць в выпадку пашырэння канфлікта в нашым рэгіёне. По-другое, сустрэча з еўрапейскімі партнёрамі, не толькі з імі, інфармаванне, прамацаванне глебы, вот як вы задавалі пытанне, на што яны гатовы, што мы можам. Что могу еще згадать, провели супольное пытание в белорусской диаспоре разом с платформой Павла Либера, охопили каля 30 тысяч белорусов с пытанием, ці готовы они, калі что, долучиться до войсковых формований в Европе. Вот, ну, тая выборка, якая нами охоплена, отказы дают магчымасць экстраполировать отказы на то, что як минимум белорусы готовы выставить бригаду в выпадку боевых дзеянняў. Потому что с гэтых 30 тысяч опытанных 500 человек отказали, что так. Теперь важно так, за пэўнымі умовами. Ну, калі мы пашырым просто эту аудиторию на 300 тысяч, это уже будет каля 5 тысяч. А мы ведаем, что белорусская диаспора, она больше, чем 300 тысяч. Ну, якія з'ехали после 2020 года. Это, напэўна, уже пад мільён, можа нават больш мільёна па розных дадзеных.
Ну з'ехала-то шмат, але калі размова ідзе, а ці гатовы ты рызыкаваць жыццём са зброяй, ну я думаю, што невялікая колькасць, вы ўсё ж таки як чалавек, які прайшоў праз усё гэта, ведаеце, што біць сябе ў грудзі можа шмат людзей, а хто потым рэальна пойдзе ў акопы, такіх будзе не вельмі шмат. Ну так и не так, потому что натурально, что нормальная реакция людей, никто не хочет гвалту, никто не хочет войны, это скрайня, там реакция уже людей будет. Але коли стане, як зараз принято казать, экзистенцийный выбор, вот, например, человек приехал в 21 году в Польшу и тут живе, уже некая маёмоством обжился, праца, там дети пошли в школу, и тут ему знову бегче, куды в Испанию, в Португалию. Он принимает для себя волевый выбор. Не, я буду тут и борониться буду на этом месте. Тут уже іншое питання, щоб нам дали дозвол. Але я думаю, оно все на той момент уже складется докупы. Ну, будем спадзявацца, тому что вот колькі гадоў ідзе вайна ва ўкраіне, а ўсё адно пастаянна мы чуем пра нейкія праблемы, якія ёсць паміж добраахвотнікамі беларускімі і украінскай дзяржавай. Зміцер, праблемы ў добраахвотнікаў яны ніколі не скончацца, як в прынцыпе не толькі ў добраахвотнікаў. Гэта нармальны як бы стан, ну як бы рэакцыя і чалавечае жыццё. Ну, Вадим, ну я вот чисто по-чалавечы, чалавек беларус пролівае кроў за Украіну, а Украіна яму потым кажа: ведаеш што, а мы табе тут легалізацыю не дадзім, потому что ты как-то не так кроў проліваў, ці што? У меня знайомые в Украине, у яких сын служит в Сахале. Она периодично с ним созванивается. Ведаете, что он им каже? Розповідає, як тут все зашкварно, які у його тяжкості і проблеми. Служби в Сахале. Розумієте, одна із лепших армій світу. Найбільш підрихтована, організована, логістично. Да, безумовно, Украина мае свои нюансы, там и шмат проблем, шмат цяжкасцяў. Но вот апошняе, что уже нарэшце приняли этот закон, які дазваляе пасля году службы на контракте приймаць украинское законодавство, грамадзянства. Ну, шэраг проблем вырашаецца паступова. Насколькі гэта можа дазволіць себе Украина, якая знаходіцца в вельмі складаным зараз становішчы. Дарэчы, пра как бы сувязі з Украінай, що ж таки вы шмат гадоў ва Ўкраіне пражылі, праслужылі і ўсё астатняе, і зараз узнікае пытанне, зараз вось вы у дэмакратычных сілах, зараз вы вот, ну умоўна кажучы, міністр абароны, і узнікае пытанне, Алексей Францкевич буквально колькі тут пару дзён таму яго агучыў, так а дзе прадстаўнік дэмсілаў па беларускіх ва Ўкраіне, чым он займаецца, чаму яго нічога не відаць, не чуваць? Я не да таго, каб вы там крытыкавалі Манько там ці яшчэ што-небудзь, але можа нейкае недапрацоўванне, ці вот як вот вам асабіста бачыцца як чалавеку, які з аднаго боку шмат гадоў ва Ўкраіне прабыў і ведае, як і што там, з другого боку вот як прадстаўнік кабінета. Наколькі я ведаю, у спадара Манько былі праблемы з дакументамі, і ён займаўся вырашэннямі гэтых праблем. Ну, я не знаю, ці вырашыў он до конца, і по моей інфармацыі на КНБ, канференцыі Новай Беларусі, будуць спрымацца нейкія кадравыя рашэнні, в тым ліку і по Украіне. Таму трошки пачакаем некалькі дзён. Ага, ну што ж, сапраўды пачакаем, і будуць тады адказы. А ввогуле абвінавачванне таго ж самага Францкевіча, што мала ўвагі менавіта украінскаму накірунку, украінскай тэме дэмсілы аддаюць. Вы згодны з ім ці не? Калі не згодны, то ў чым? Ну, на мою думку, часткова я згодны, тому что все ж таки зараз ситуація вирішення питання білоруського, оно навпрост зав'язано на Україну. І тут ми, давайте казати відкрито, немагчимы в Беларусі ні транзит улады, ні ніякі трансформації до тих пор, пакуль в регіоні ідзе війна і на нашого ближайшого сусіда нападають і нападають з нашої території. Толькі пасля завершення войны, а пожадана, каб война была закончена як фактор разгрома Российской Федерации, у нас з'являться передумовы для деокупації і визволення Білорусі від диктатури. Тому так, Україні треба приділяти більше уваги.
Я ведаю, что асобныя дэмакратычныя інстытуцыі рухі дапамагаюць Украіне вельмі моцна. Я могу тут их некаторых перелічыць. Праблема кабінета, вот вы называете там міністр обороны, трошки это жартаўліва як бы успрымаю, потому что вот калі у нас будзе урад, хотя б выгнанне, да, тады мы можем казаць, что у нас ёсць нейкія міністэрствы. А што нам дае уласныя важалі? Уласныя важалі дае наш функцыянал. Гэта значит, что мы можем задзейнічаць ці то пэўны бюджет, ці мы можем аддаць загад, які будзе кімсьці выконвацца. То есть падпарадкаванне ўрада выгнання павінны быць тады структуры, нейкі бюджет свой уласны і так далее. У нас пакуль няма такого статуса. І, дарэчы, в этом мы проводили стратсессию, и в протоколах по бяспецы на выпадок эскалации одни и те самые высновы, они супадаюць. Нам патрэбна падвышэнне ўзроўня нашего прадстаўніцтва, падвышэнне нашай суб'ектнасці. Что для гэтага можна зрабіць? Вот ваше бачанне. Ну, па-першае, павінны быць спрыятлівыя абставіны, потому что сами себе беларусы мы можем себя провозгласить с кем заўгодна, да? Ну, у нас есть, можно сказать, урад выгнання, рада БНР, які там дзейнічае, але мы разумеем, что гэта пераважна прадстаўнічыя функцыі. Так вот, каб ад прадстаўнічых функцый мы перайшлі да рэальных, функцыяналу да рэальнага, трэба прайсці стэп-бай-стэп некалькі крокаў. Найперш, чтобы нас прызналі заходнія партнёры, і чтобы нас прызнала Украіна. Тады гэта дае нам магчымасць разгартацца і прэтэндаваць на функцыі ўрада. Мы тады можам ствараць свае сілавыя структуры. Гэта прамы адсыл да ўрадаў выгнання Другой сусветнай вайны. Палякаў, французаў, чэхаў. Ну, вот, напрыклад, чэхаў вызналі акурат выгнанне пасля таго, як яны зрабілі акцыю супраць этого гауляйтера Богемии и Моравии. Забыл его прозвище немецкое. Да, вот были символичный крок. Де Голь пошел на конфликт с французским истеблишментом, который подписал капитуляцию с Немеччиной. Французы, врешті-решт, выставили всего 2 бригады свободной Франции. Ну, они больше-меньше в активной фазе удельничали. И французы, не глядя на то, что был режим Виши, заняли свое место переможцев на Потсдамской конференции. А некоторые краіны пошли іншым шляхам. Вот, дарэчы, у Лукашэнкі в пэўным сэнсе ёсць еще поле для манёвра, потому что он заўсёды можа пайти еще шляхам румынаў, Михая Караля, ці, напрыклад, Маннергейма. Як это в фильме «Гараж». Вовремя придать, значит предбачить. Ну, с одного боку суб'ектнасць такая вагі згодны, а з другога боку, калі мы кажам про нейкія бюджэты, магчымасці нейкія праекты прасоўваць, шмат размоваў про тое, што ўсё ж таки беларусы мусяць нейкім чынам самі гэта фінансаваць. Вы бачыце такую магчымасць, вы бачыце такую згоду? Вось Вожык Патрыёт піша: ну што зрабіць, беларусы мусяць аплочваць сваю суб'ектнасць, нават калі прызнае Украіна ці яшчэ хто, бюджэты самі не з'явяцца. Але ці гатовыя беларусы? Ну, наконт бюджета тут мы можем асобна размаўляць. В Европейском звязе зараз фармуецца сейф-фонд, які до 2030 года понад 800 миллиардов евро будзе на бяспеку сканцэнтравана, і на его могут прэтэндаваць не толькі краіны Еўразвязу. По-другое, ёсць такая рэч, як міждзяржаўнае пагадненне, міждзяржаўныя крэдыты. Вось калі мы становімся ўрадам выгнання, я ведаю, што, напрыклад, тая самая Беларуская Народная Рэспубліка спрабавала, а по некаторай інфармацыі ім нават далі міждзяржаўны крэдыт, здаецца, Украіна, УНР. І тут ёсць розныя шляхі. Да, безумоўна, і беларусы могуць праз донаты, і гэта і адбываецца. Я ведаю, што калі был фонд марафон солідарнасці з палітзняволенымі, сабралі даволі значную тады лічбу беларусы. Ну, вот бачите, тут, правда, у ситуации белорусов неяк яны выборочно темы, на якія можна донатить, там на здоровье, на допомогу палітвязняў, как бы донатять и добрые суммы збираются. Калі ідзе размова как на палітычныя нейкія дзеянні, ці, як там Тихановский сказал, на магутны удар по режиму, так что-то как-то вот не асабліва.
Ну, гэта ўжо пытанне да беларусаў, тому што 20-й год паказаў, беларусы прачнуліся, але пераважна заходзілі таком в інфантильным стане. Ну, гэта ж дзіця павінна падаросліць, рэшт. Пасля 20-го года, напэўна, прыйдзе, як это, любімы довод Щегельского. Пасля рэвалюцыі 905 года ідзе рэвалюцыя 917 года. Нарэшце, можа быць, і беларусы падарослююць. Ну, можа быть. Вадим, я вярнуся да, ну, калі гэта, конечно, можна казаць, вы сказали, что рыхтуюцца розныя там стратэгіі, планы дзеянняў на выпадак эскалацыі канфлікта у нашым рэгіёне. Шмат разважаюць про тое, так ці ёсць нейкія стратэгіі по вызваленні Беларусі. То есть одна справа, да, вот калі там Россия там при дапамозе лукашыстаў там, ну, я не ведаю, напала на Польшчу, Літву там ці яшчэ каго, і вот што робяць беларусы, дэмсілы. Добра, конечно, і трэба мець стратэгію, а стратэгія вот можа быць дзеянняў сваіх атакуючых там ці як. Ну, глядзіце, это ж уже не мы придумали. Ну, Польша здабыла свою незалежнасць з дапамогай легіёна Пілсудскага. Я не буду казаць прывязку да геаграфіі, не называць нейкіх мест, але як это будзе адбывацца, калі в канфлікце будзе ўвесь рэгіён, да? На жаль, да этого все ідзе. Нам трэба зрабіць так, каб беларусы былі аднымі з першых, хто войдуць дэакупаваць Беларусь. І як это будзе адбывацца з рэжымам? Мы будзем ісці ад горада да горада, беларускія сілавыя структуры будуць развалівацца, переходзяць на наш бок, будзе сразу организовываться народная территориальная оборона, самооборона, выставляться блокпосты, призначаться коменданты вызволенных городов, будут усталёваться наши стяги сразу, бело-червоно-белые. Так мы дойдем до Менска, и коли он будет еще живы, будем брать демонов. Ну, а калі ўсё ж таки, можа быць, і на шчасце вот этой такой эскалацыі, про якую вы кажаце, на ўвесь наш рэгіён не будзе, замарозіцца канфлікт, Трамп даможацца, каб вот мірнае пагадненне, перамір'е нейкае там Путін з Зеленскім падпісалі. Што тады, сядзім, чакаем? Якія у вас планы? Ну, уласна кажучы, мы не сидзім, беларусы працуюць кожны по свайму накірунку, по свайму функцыяналу. Адраджайце культуру, вучыце мову, не ведаю, займайце спортам, падвышайце самаадукацыю. Врэшце рэшт, зайдзіце на праграму, яны зараз ёсць в інтэрнэце, павучыце скіраваць FPV, таксама вельмі карысная рэч, асабліва для маладых хлопцаў і дзяўчат. Ёсць чым заняцца на самой справе. Дарэчы, пра будучае, может, ввогуле структур дэмакратычных сілаў. Вось буквально днямі нават ужо не будзем браць іншых людзей, но вот как бы гуру Зянон Станіславович напісаў артыкул, што трэба самараспускацца, пакуль не нарабілі яшчэ горшых дзел для беларусаў і Беларусі будучыні. Што думаеце з гэтай нагоды? Зянон Станіславович вельмі шановны, паважаны мной чалавек, ён мае сваё меркаванне і частку сваёй аўдыторыі, ну, ёсць і іншыя меркаванні. Я лічу, што дэмакратычным палітыкам все ж таки трэба прыслухоўвацца адзін да аднаго. Вот. Ну, калі, конечно, становіцца в крайнюю пазіцыю, што кругом все здраднікі, агенты там КГБ, ФСБ, ну, тады зразумела. Ну, нам же ж мы бачым, калі там вот Зянон Пазняк, там яшчэ, скажем, там у пачатку 90-х гадоў гаварыў пра пагрозу Расіі, пра імперскасць, ніхто не верыў. А вот табе пацверджанне слоў. Можа, і так і пра гэтае слово, так скажем, праз год які-небудзь. Ну, зараз цяжка казаць, час пакажа. Ну, я лічу, што офіс Светланы Ціхановскай, кабінет, яны зараз выконваюць такія прадстаўнічыя функцыі збольшага, і як сказал учора у вас на эфире Остапенко, господар Анатоль, то фактично працують в режимі МЗС, да, Міністерства заміжних справ. І їм вельми зайздрості зараз ці чиновники режиму. Вони ж отрезані від цих контактів, вони знаходяться в ізоляції. По-друге, є у нас вельми добрий маркер. Ми робимо тое чи не тое. Ось режим признав недавно АПК терористичною організацією. Ну, з чого?
шкодную недзеяздольную структуру, в якой там напхана здраднікаў і так далее, і які нічога не робяць. Ну, з чого он нас признає? З чого вони зараз палохають білорусів в Європі? Там, хто удзельнічає в вуличних акціях, ми на вас кримінальну справу заводимо і там будемо переслідувати маёмасці сваякоў Беларусі. Ну, тому що вони реально розуміють небезпеку, і вони, ну, на жаль, є у їх інформація, що реально відбувається. Вадим, ці атрымалася у вас выправіць сітуацыю і вось у якім накірунку? Мы памятаем, што пэўны час таму паміж добраахвотнікамі, тым же самым палком і не толькі палком, ну, былі, скажем, напружаныя адносіны паміж імі і палітычнымі структурамі, офісам, канкрэтна Ціхановскай, там абвінавачвалі, што ніяк не дапамагае, адсутнасць падтрымкі і гэтак далей. Здаецца, потым, ну, нейкае там паразуменне пачалося шукацца. Вось была канферэнцыя у Вільні, у Кіеве, арганізаваная палком у тым ліку. Але такое адчуванне, што ўсё адно нешта вот, ну, нейкія там, скажем так, касыя погляды, там незадаволенасць ёсць. Ці як? Атрымалася стасункі больш палепшыць, скажем так? Коммуникации идут розныя, і ви ж ведаеце, чоловік, який знаходиться на війні, у його тунельний зор, бачення, так? І світ в таких чорно-білих кольорах виглядає, тому розне абсолютно ставлення і міркування. Та що тут казати, в бойовій бригаді любой українській, ті, які сидять на самім нулі, да, ну, не вельми будуть, м'яко кажучи, виказуватися про свої штаби. Ну, це завсёды так от відбувається. А що тичиться кабінета, я роблю певне намагання, у нас не завсёды там гладко проходять дискусії всередині, но реально зроблено певні речі конкретні. На конференції «Нової Білорусі» буде озвучена постанова підтримки білоруських доброахвотників, там прописані реальні речі, які запанують і запрацюють в Новій Білорусі. Ну, і частково будуть працювати уже зараз. Пакуль што так вы анансаваць не хочаце? Ну, пакуль што у нас ёсць калегіяльна дамоўлена, што гэта будзе агучана на канферэнцыі, гэты дакумент. Ну, нейкі дзіўны падыход, маглі б то, што вы распрацавалі, там, то, што вы прапанавалі, такі анансаваць, што я буду вось выхадзіць з такой прапановай. Не? Ну, я про гэта і сказаў. Так, уласна, я его агучу. Будзе панель по бяспецы, я буду там удзельнічаць, і я агучу гэтую пастанову. Дзякуй вялікі. Спадар Вадим, давайте на завяршэнне, можа быць, ваше слово, вот з якім зваротам вы хацелі бы асабіста, вот як прадстаўнік по абароне і нацыянальнай бяспецы звярнуцца да беларусаў? Што б хацелі сказаць сёння? Не губляем надзеі, не губляем аптымізму, як бы гэта не было зараз складана ў нашых умовах. Шмат народаў у нацыі праходзілі падобны шлях. І, на жаль, гэтыя сумрачныя часы, якія зараз насталі в нашым рэгіёне, яны, напэўна, еще будуць ісці не один год. Ну, тут у меня еще звароты да тых беларусаў, якія знаходзяцца в сярэдзіне краіны. Заўсёды трэба памятаць, што нават калі вы ходзіце на работу і выконваеце пэўную працу, оно можа падтрымліваць і ці вайсково-прамышленны комплекс России, які зараз скірованы на вайну в Украине. Режим в Беларусі, ён злачынны, але мы знаем, что нават в таких злочинными режимами часам адбывались пэўная трансформация. Я вам уже приводил приклад с румынами падчас Другой сусветнай войны. Так вот, нейкі шанс у Лукашенко еще есть. Але ён его канчаткова страціць, калі его в черговый раз Путин заверціць в черговую провокацию. Гэта будзе страчана ўжо назаўсёды. Тады ніякіх там прапаноў, ніякіх уже круглых столоў, там будзе іншае, там хутчэй за ўсё будзе жидкі стул. Дарэчы, вы верыце ў магчымасць правядзення этого круглого стола, ідэю, якую вось недавно агучыў Кучынскі? Я вам скажу так, нават падчас вайны ідуць пастаянныя размовы і кансультацыі. Ну вот, напрыклад, украінцы з расіянамі на ўзроўні спецслужб ведуць кансультацыі по обмену полонными, по вывозу забитых.
Кансультацыі пэўныя ёсць, і гэта працуе на раскол номенклатуры рэжыма. Яны павінны ведаць, што в выпадку транзіта ўлады, ну, скажем, с этим галоўным нешта здараецца, там не будуць іх пагалоўна вешаць на слупах. А тыя, хто працаваў на дзяржаву, выконваў свае функцыі і не зрабіў злачынстваў, яны хутчэй за ўсё і далей застануцца на сваіх пасадах і будуць працягваць сваю дзейнасць на карысць Беларусі. Дякую вялікі. Ну што ж, трэба развітвацца. Удалай вам справаздачы перад каардынацыйнай радай. Ну і безумоўна, побачимся на конференции «Новая Беларусь», якая будзе праходзіць 9-10 жніўня у Варшаве. Як ужо анансавалася, досыць шырака будуць пытанні, украінская тэма прагучыць на гэтай канферэнцыі. Мне цікава ўсё ж таки паслухаць прапановы, якія вот вы зараз не агучылі, але на якія намякнулі, што ўсё ж таки нешта ў гэтым накірунку будзе зроблена. Дзякую вялікі. Я нагадаю, што у нас у студыі быў прадстаўнік па абароне нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінета Вадзім Кабанчук. Дзякую вялікі. Дзякую вялікі. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй. Дзякую вам.